У Гомелі стартаваў абласны форум студэнцкай моладзі «Зімовая вясёлка». Яго праграма пачалася са спартыўнай эстафеты ў цэнтры алімпійскага рэзерву па лёгкай атлетыцы. Для ўдзелу ў ёй кожная ВНУ Гомельшчыны прадставіла сваю каманду з 10 чалавек. Самых моцных і хуткіх вызначалі ў 7 відах спартыўных выпрабаванняў. Наверное, одно из важных – это, может быть, даже не победа, а участие, командный дух, чтобы было единство, чтобы все друг друга поддерживали и получали хорошие эмоции и, можно даже сказать, расслаблялись. Непосредственно задача как капитана, по моему личному мнению, это воплотить команду. Мы все первокурсники, мы все только познакомились. И самое главное – это дружно провести время не только со своим университетом, но и с остальными университетами. Першае месца па выніках спаборніцтва ў каманды ГДУ імя Францыска Скарыны. Аднак вынікі эстафеты пойдуць у агульны залік кожнай каманды ў зімовай вясёлцы. Далей форум працягнецца выставай дасягненняў універсітэтаў і вялікім канцэртам творчых нумароў першакурснікаў. Ён пройдзе 25 лютага ў абласным грамадска-культурным цэнтры. Дарэчы, тэма студэнцкага спаборніцтва сёлета гучыць як «Студэнты на арбіце». Гэта новая трактоўка твора Лявоніха на арбіце беларускага пісьменніка і драматурга Андрэя Макаёнка.